Усім привітання, на сувязі Джексон Геймер, і гэта рубрика «Украсці за 60». Нагадую правила этой рубрики. Первое — это ехать от кропки А до кропки Б. Другое — ехать агрессивно. Третье — доехать без копов на хвосте. Так, босс сказал наступное. Заказчик стритрейсер, в яго нейкія падлеткі сагналі тачку, што ён аднаўляў. У паліцыю я не звяртаўся, таму што машына тэхнічна ўжо прапампаваная, і ён ужо на ёй ганяў па горадзе супраць іншых гоншчыкаў. Таму занадта шмат пытанняў узніклі. Нашы хлопцы ўжо знайшлі машыну, падлеткі аказаліся тиктокерамі, і яны хочуць знішчыць аўтамабіль для відэа. Таму дзейнічаем без падрыхтоўкі, у выпадку чаго мае хлопцы цягнуць малых. Тэхнічныя пашкоджанні забаронены, знешне, калі ласка, можна. Вось гэта тая самая тачка, якую сёння мы выкрадаем. Можно и так сказать, ну, яе взламывать не прыйдзецца. Вось, таму тень просто сядай і заводzi тачку і поехали. Сёння у нас вось якая задача. Гэта мапа з гарой. Нам просто трэба даехаць до конца. Усё. Мапа слізкая. Вось. Таму будзе трохі цяжка. Але я спадзяюся, мы пройдем гэта хутка. Окей. Усё, погнали. Так, я трохі вось так зраблю, каб... Ага, вось так, усё добра. Я трохі гук паменшу. Так, давай уключым фары. Уключым фары, давай. Тачка, калі што, яна, ну, сярэдняя такая, сярэдняя. Яна не асабліва хуткая, але яна і не медленная. Вось. Ой. Цішэй. Амаль не зачапіў камень. Окей, нам трэба хутчэй і... Так. Так. Ну, мы... знішчылі аўтамабіль. Усё, усім удачы, усім пакуль. Ладно. Я пошутил. Посмейте ж хотя бы. Так, это не за нами. Я зноў тэхнічна пашкодзіў аўтамабіль. Нам гэта не трэба. Так, цішэй. Ого. Зноў надув мы пашкодзілі. Окей, там ёсць паварот, я гляджу. Мабыць, мы зможам сакраціць праз гэты паварот. Паглядзім, трэба паглядзець. Добра, я так усё планаваў.
Усё ідзе по плану, як кажуць. Тишей, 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 тишей. Добра, въехали. Ну я кажу, карта, мапа слизкая. Тому... У гэтым уся цяжкасць гэтай мапы. Так. Але мы не пашкодзілі тэхнічны аўтамабіль, таму працягваем ехаць. Так, вось тут. Вось тут. Вось тут. Не трэба так хутка ехаць. Няма шансаў. Няма. Окей. Гэта... Пакуль трохі цяжка. Я думаў, што з гэтым я... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тишей, тишей, тишей. Ну, нам усё роўна трэба на гэты пава... А, гэта за мною. Гэта ўжо за мною копы. Я зразумеў. Я зразумеў. Ну, таксама яшчэ таму, што я даўно не гуляў у BeamNG Drive. А яшчэ таму, што даўно не записываў, не фільмаваў для вас відэа. Таму 2 у 1. Добра, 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 поехали. Хутчэй трохі, таму што для гэтай рубрыцы трэба хутчэй. Вось, добра. Вітаю, дядя паліцейскі. Вось, зараз ён афіцыйна мяне даганяе. Фух. Пашанцавала. Окей. Я... Вийшла іронічно. Ігор. Так, гэта вельмі добрая скараціўка, таму не баімся выкарыстоўваць яе. Але ж вось на лёдзе трэба сябе паводзіць лепей. Вось тут у нас таксама... Ай, я просто гляджу, вось трафік туды едзе, я думаю, ну... Мабыць, трэба туды ж сама паехаць. Ну... Я не местный просто. Не ведаю. Так. Не, зараз я тебе кажу, зараз я спецыяльна. Вось, правда, фару я зламаў не спецыяльна. Вось, але ж
Развернуўся я спецыяльна. Ці спецыйна, я не памятаю. Як я ўжо казаў, кожны раз паўтараю, выпраўляйце мае памылкі ў каментарах. Гэта вельмі важна. Вось ён даганяўся гоншчык. Так, мы пакуль нават не бачылі канец гэтай мапы. Ну, я ведаю, як ён выглядае, таму што гэта не канец мапы, гэта пачатак гэтай мапы, таму я ведаю, як ён выглядае. Яшчэ я кожны раз кажу, што я спачатку тэстую ўсе мапы. Ну, каб відэа не зацягнуць надоўга і каб зразумець, магчыма гэта выпаўніць ці не. Вось. І вось зараз за размовай мы ўжо я хотел сказать, что мы уже шмат проехали за размовой. И за размовой мы пропустили потребный нам поворот. Технично мы автомобиль Тишей. Зноў. Ну, фару мы не зламалі. Добра. Але сутыкнення было. Ну, трафік. Ну, вось і за трафіку я ўрэзваўся ў камні, таму што я... Ну, калі б ты ведаў, ты паспрабуй на гэтай мапе, калі б ты ведаў, тут зусім немагчыма тармазіць. Зусім. Вось, я тармазіў. Ну, тут яшчэ добрае сцепленне, а вось там зусім усё дрэнна было. Так. Сюды. Нам трэба сюды. Трафік, ты вось не по той паласе едзеш. Трохі дрыфту зімняга. Трохі зімняга дрыфту. Так, вось тут. Вось тут прайшлі. О, гэта не... зараз за мной. Ой-ой-ой, цішэй. Фу, увайшлі. Так, тут усё добра. О, вось ён. З горкі плюх. Трафік. Я дзякуй, што ты прытармазіў. Калі б ты гэтага не зрабіў. Я вельмі рады, дарэчы, што трафік стаў такі умны. Ранейшы ён бы проста врэзаўся ў мяне і ўсё. А зараз ён вось спрабуе тармазіць, спрабуе убегчы ад сутыкнення, убегчы ад паліцыі. Коп. Прямо тут коп. Ну, калі я не памыляюся, там ужо хутка будзе фінішна
прамая і коп на хвасце, ну гэта не вельмі добра. Дарэчы, подписывайтесь на телеграм-канал. Вось там анонс відэа, я думаю, зараз самы час напомніць пра гэта. Вось, подписывайтесь, там анонс відэа ўсіх. Вось, таксама анонсы незвычайныя. Вось гэтай малюнкі. Мы ушли ад копаў. Усё добра. Усё добра. Вось гэтыя малюнкі зрабіў штучны інтэлект. Усё па назве гэтага роліку. Вось, і такія малюнкі ты можаш знайсці ў мяне ў каментарах, прабачце, у тэлеграм-канале. Вось. Таксама хачу цябе папрасіць або як падпісацца на гэты канал. Вось. Націснуць падабайку сваю. І зразумела ж, таксама абагуліць гэта відэа. Вось. Што мы? Тачку прывезлі. Ну і усім удачы. Усім. Пакуль.